сёння дзень святого Патрыка, таму я вырашыў пастаяць з таго боку стойкі, не так як мы звычайна з гэтага стаім, пастаяць з таго і крышачку ашчасліваць у той меру, якой я магу, той народ, які прагнуў чагосьці папіць у гонар святого Патрыка. Як не дзіўна, распіарыны мной калісьці кактэйль Крывавай Мэры двойчы замаўляўся. Таксама, хаця это зусім не дарэчы гэты дзень. У гэты дзень трэба піць піва, пажаданае ірландскае, і, ну, можа быць, там, я не ведаю, віскі.